кожнім місці і у кожний час Єсус чекає нас. У ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Амен. Пан з вами. І з Духом Твоїм. Світ потребує святла і святла правди і солі добра. Ми всі повинні бути тим святлом і солью, щоб люди могли познати правду і, моцновані добром, прославляли Бога. Під час Евхаристії Христос освятляє своєю правдою і кормить своїм тілом усіх, хто хоче помножати добро на землі і служити правді. Грех – це темря, і у нас існує так само шмат темрі. Перепросимо Бога за грехи, щоб наше життя відкрилося на Його світло і стало солью для землі. В эту святейшую хвяру я отправляю интенции померлой Генуэфы Суходольской, 30-й день по смерти, вопрошаючи, как милосердный Бог приняв бы до своего владарства в небе. Для которого на початку этой найсвятейшей хвяри подякуємо Пану Богу за все дары ласки, які ми отримали в этом тижні, а так само перепросим за наши грехи, как годно скласти її. Сповідаюся Богу всемогутному І вам, брати і сестри, що згрішив я вельми, думкою, словом, учинком і занедбанням. Моя вина, моя вельми велика вина. Тому прошу найсвятейшую, завсёды Панну Марію, всіх ангелів і святих, і вас, брати і сестри, Помоліться за мене, да Пана Бога. Божа. Нехай змилується над нами Бог усемогутний, отпустивши нам грехи, доведя нас до життя вічного. Амен. Пані, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Пані, змилуйся над нами. Хвала на вишенях Богу, а на землі супокой людям доброй воли. Хвалим Тебе, благословляем Тебе, кланяемся Тебе, прославляем Тебе, дякуем Тебе, деля великой хвалы Твоей. Пане Боже, владару небесный, Боже, Ойче всемогутный, Пане Сыне одинородный, Иису Христе, Пане Боже, баранку Божий, Сыне Отца, який береш на себе грехи свету, змилуйся над нами, який береш на себе грехи свету, прийми моління нашає, який сидиш праворуч Отця, змилуйся над нами, бо тільки Ти святий, тільки Ти наш Пан, тільки Ти найвищийший, Єсу Христе, з Духом Святим у хвалі Бога Отця. Амен. Молимся. Боже добрий Ойче, оховай завсёды сім'ю Твоїх вірних, отуляй нас своєю опекой, бо всю надію ми складаємо на небесную ласку, проспана нашего Ісуса Христа, Твоего Сына, який з Тобою живе, владарить у єдності Духа Святого, Бог праз усі віки вічні. Амен.
Читання книги пророка Ісая. Так каже Пан: «Дзяліся з голодным хлебом сваім, пускай у дом бедных вандроўнікаў. Калі убачыш голага, апрані яго, і ад роднага свайго не хавайся. Тады зазяе, як золак, святло тваё, і хутка з'явіцца тваё аздараўленне. Справядлівасць твая пойдзе перад табой, а слава Пана будзе суправаджаць цябе. Тады будзеш клікаць, і Пан выслухае, папросіш і дапамогі, і Ён адкажа: вось я. Калі ты скінеш з сябе ярмо, перестанеш пагражаць пальцам і гаварыць беззаконне, калі аддасі голоднаму свой хлеб і душу гаротніка насыціш, тады зазяе у цемры тваё святло, і мрок твой будзе, як поўдзень». Гэта Слова Божае. Дякуємо Пану Богу. Узыходить у темры, як святло для праведных. Узыходить у темры, як святло для праведных. Узыходить у темры святло для праведных. Ласкавый, милосердный, справедливый. Счастливый человек, який милосердный, позичає, який справедливо веде свої справи. Узыходить у темры, як святло для праведных. Он не похиснется николи, у вечной памяти будет справедливый. И он не побоится дренной новины. Моцное серце его, якое сподяется на Пана. Узыходить у темры, як святло для праведных. Умацовое серце его не буде бояться. Раскидал, раздал бедным. Справедливость его наитрывае навеки. Моц ягонная узвысится у славе. Узыходить у темры, як святло для праведных. Читання першого послання святого апостола Павла до Коринтянаў. «Калі я прыйшоў да вас, браты, я не прыйшоў абвяшчаць вам сведчанне Божае узнёслым словам ці мудрасцю. Бо я вырашыў не ведаць нічога між вас, апроч Езуса Хрыста і то укрыжаванага. І я стаў перад вамі ў слабасці, і ў страху, і ў вялікім трымценні. А слова маё і прапаведаванне маё не ў пераканаўчых словах мудрасці, а ў выяўленні духа і сілы, каб вера вашая абапіралася не на чалавечай мудрасці, а на моцы Божай». Гэта Слова Божае. Дякуємо Пану Богу.
світло світу, каже пан. Хто пойде за мною, буде мать світло життя. Пан з вами. И с Духом Твоим. Читание Святого Евангелия поводле Матвея. Хвала Тебе, Пане. У той час Єсус сказав своїм учням: «Ви – соль землі. Коли ж соль стратить смак, то чим посолишь її? І вона вже ні на що не придасться, хіба що викинуть її вон на потоптування людям. Ви – світло світу. Не може сховатися город, який стоїть на вершині гори. І запаливши святильник, не ставить його під посудиною, але на свічнику і світить усім, хто у домі. Нехай світло ваше так світить перед людьми, щоб вони бачили ваші добрі вчинки і прославляли Отця вашого, який у небесах». Гэта слово Пана. Хвала Тебе, Христе. Нехай світло ваше світить перед людьми, щоб вони бачили ваші добрі вчинки і прославляли Отця. Такі слова ми сьогодні почули, дорогі брати і сестри, уривку Євангелія. Кожен з нас кожен день зустрічається з різними людьми. Стикаємося з різними ситуаціями у нашому житті. І часом комусь потрібна навіть наша допомога. І ми протягуємо свою руку допомоги, руку добра. Бо хіба ніхто з нас не старається зробити комусь зло. Бо робити добро – це одно, але і ще залежить, яка мотивація у гэтым робленню добра. У ідеалі обидва повинні відповідати нашому життю, нашому сумленню, щоб люди бачили ваші добрі справи, але так само, щоб вони і прославляли, бачивши ваші добрі справи, прославляли Отця вашого, який є у небесах. Коли ми бачимо, як хтось робить добро, ми часто питаємося про його мотивацію. Бо найвеликше добро виникає з учинків, зроблених зі щирого серця нашого. І коли вони виникають і сконцентровані над тим, щоб допомогти чоловіку, то ми це робимо з радістю. Однак треба удокладнити, чоловік не з'являється такою криницей добрыні сам у собі, бо справжня добриня наражається з Божої ласки, яку ми отримали під час першого сакраменту Хресту. А так само, коли ми удільничаємо в цих сакраментах Евхаристії, поєднання, Бог одарує нас своєю ласкою, щоб ми були б моцні, щоб ми були б моцні на цій дорозі і старалися з другими людьми поділитися цим добром. І менавіта про гэта кажа сённяшняе Слово Божие. Добрыя справы асвятляюць іншых. Аднак недастаткова проста рабіць добрыя справы. Мы павінны таксама пазбавіцца ад зла, которое часам ёсць у нашым сэрцы, ад распусты, ад несумленнасці. Толькі тады святло нашых добрых спраў прывядзе іншых да крыніцы найвышэйшага добра, чылі да Пана Бога. І ставши сапраўдным святлом, якое узыходзіць у цемры і крыніцай сілы в нашым паўсядзённым жыцці. Дарагія браты і сёстры, Езус дае нам, сваім вучням, канкрэтнае заданне. В сённяшнім фрагменце Евангелія ён звяртаецца да нас. Вы быць солью зямлі і святлом свету. Бо соль надае смак і сэнс, а свет надае надзею. І вера і вернікі сёння часта знаходзяцца ў цэнтры ўвагі. І нашы добрыя справы могуць быць для кагосьці умацаваннем нашага сведчання, умацаваннем нашага жыцця, і мы паказваем тую дарогу, па якой павінен крочыць чалавек. Але ў той жа час адсутнасць дабрыні, абыякавасць або нерэагаванне на зло могуць стаць вялікім такім скандалам, што як хрысціянін можа так сябе весці. І падобным чынам, калі хтосьці свеціць толькі сам для сябе, ён можа хутка
выгарэць, бо ён страціў адносіны з Панам Богам і страціць сваю мэту, стаць прычынай страты іншых. І для этого, дарагія браты і сёстры, павінны заўсёды быць у еднасці з Панам Богам. І сэнс параўнання вучняў Хрыста са святлом можна параўнаць нас са святлом маяка. Маяк, які стаіць на беразе, маяк, які паказвае дарогу для тых, можа, цяпер ужо не актуальна ў цяперашніх часах, але гадоў 100 назад ён паказваў, каб ніхто не заблудзіўся і ведалі, у якім кірунку ісці. В адным такім гісторыі хачу расказаць, у адным прыморскім такім мястэчку жыў такі стары наглядчык маяка. Ён 50 гадоў кожны дзень, кожны вечар падымаўся па вінтавой лесніцы на вяршыню вежы і запаліў той агеньчык, які паказваў дарогу для ўсіх, хто быў у моры. Але аднойчы для гэтага старыка, наглядаючага маяка, прыйшоў малады амбіцыйны хлопец. І ён паглядзеў і з ноткай паблажлівасці і спытаў: «Табе не сумна? Ты сядзіш тут адзін, ніхто табе не апладзіруе, ніхто не бачыць тваёй працы. Ці не лепш быць кімсьці важным, кімсьці, пра каго будуць пісаць у газетах?» І той старык паглядзеў лагодна, усміхнуўся, падышоў да яго і паказаў на чорны бурлівы акіян. І гаворыць: «Бачыце гэтыя маленькія кропкі на гарызонце? Гэта рыбалоўныя лодкі. І гэта людзі не ведаюць майго імя, не ведаюць колеру маіх вачэй і што я еў на вячэру. Але калі яны бачаць гэтае святлом, яны ведаюць две важныя рэчы: дзе бераг і што яны не адныя». Дарагія браты і сёстры, гэта гісторыя вучыць нас, каб часам, робячы косці дабро, добрыя справы, у нас не паявілася спакуса быць важным. Спакуса таго, калі мы зробім дабро, каб нас пахвалілі. Спакуса таго, калі пра нас ніхто нічого не скажа, то навошта рабіць гэтыя справы? Аднак святло свеціць не само па сябе, і яно прызначана дапамагаць іншым. Таксама і мы. Патрымаўшы гэты дар Божай любові, мы не павінны яго закрываць у сабе, але дзяліцца. Як з гэтай гісторыі гэты стары чалавек, які ўжо праз 50 гадоў дзяліўся тым, чым мог, паказваў дарогу для рыбалоўных лодак. Таксама і мы часам у паўсядзённым жыцці, часам нашай малітвай штодзённай или якімі-то паўсядзённымі паступкамі, але мы являемся тым светом, якія глядзяць на нас і хочуць ісці гэтай дарогай, якую мы выбралі. І быць вучнем азначае стаць такім маяком для іншых і часта ў звычайным паўсядзённым жыцці. Для хрысціяніна гэтай крыніцай, як я гаварыў, з'яўляецца сакрамент, якіх мы удзельнічаем. І для гэтага вучань Хрыста кожны з нас павінен взяць не сабою, але паказваць на Пана Бога і весці іншых зноў не да сябе, але паказваць дарогу да Пана Бога. Тады мы сапраўды будзем гэтымі, як сёння гаворыць Езус у Евангелі, солью і святым свету, тымі, хто нясе надзею і робіць добрыя паступкі. Аман. Вызнаем нашу веру, веру адзінага Бога, Всемогутного, Створителя неба и земли, всего бачного и небачного, единого Пана Иисуса Христа, Сына Божьего одинородного, Зайца народженного перед всеми веками, Бога от Бога, святло от светла, Бога сапраўднага, ад Бога сапраўднага, сутного Айцу, праз якого ўсё сталася. Ён дзеля нас, людзей, і дзеля нашага збаўлення зышоў з неба, явіўся ад Духа Святога з Девы Марыі і стаўся чалавекам, укрыжаваны таксама за нас пры Понскім Пілаце, быў замучаны і пахаваны, і на трэці дзень уваскрос паводле Пісання і ўзышоў на неба, сядзіць праваруч Айца і зноў пойдзе ў хвале, судзіць жывых і памерлых, і яго валадарства не будзе канца. Веру ў Духа Святога,
Пана і животворцу, який за Отця і Сина походить, якому разом з Отцом і Сином належить поклонення і хвала, який промовляв праз пророков віру у один і святий католицький апостольський костел, визнаю один і хрост для відпущення грехов і чекаю воскрешення померлих і життя вічного в будучому світі. Амин. Доброму Богу, який наповняє наше серце своєю ласки, представим наші просьби. Молимся за святий костел, как у сённяшнім свете обвещал Евангелие, вел все народы до избавления. Тебе просим. Молимся за святого Отца, бискупов святоров, как наполненные эмоцией Святого Духа кировали костелом. Тебе просим. Молимся за хворих, бедных и самотных, каб сустрели на своей дорозі життя людей, які змогуть їм допомогти. Тебе просим. Слухай нас, Пане. Молимся за померлих, особливо за Ганаефу Суходольську, 30-й день по смерті, каб кожен з їх звідав щастя перебування в Владарстві Небесним. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. Молимся за нас, собраних около алтара Пана, каб ми, перемінені Божим Словом, евхаристичним хлібом, моцно тривали у вірі. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. Боже, вислухай наші молитви, які до Тебе з віри скеровуємо, праз Христа, Пана нашого. Амин. З рук святарських прийми, наш Боже, хліба і вина хвяру, не в забаві янкая стане телом і крив'ю Пана. Хай провини наші змиває і злагодить гнів Твой, о Боже. Хай нас з небом поєднає і одорить супокоєм. Моліться, брати і сестри, как мою вашу ахвяру прийняв Бог, Отець Всемогутний. Нехай Пан Бог прийме ахвяру з рук Твоїх на прославлення і хвалу ім'я Своєго, а так само на користь нам і всьому костелу святому. Пане наш Боже, Ти створив хліб і вино, каб яны підтримували наше земное життя. Учини, каб яны сталися для нас сакраментом, який дає життя вічне. Праз Христа, Пана нашого. Амен. Пан з вами, І з Духом Твоїм угору в серці. носим їх до Пана. Подякуємо Пану Богу нашому. Годна гэта і справедлива. Сапраўды, годна гэта і справядліва, слушна і збавенна. Каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане Святы Ойча, усемагутны вечны Божа. Ты праз кроў свайго Сына і моц Святога Духа сабраў да сябе сваіх дзяцей, якіх грэх аддаліў ад Цябе. Каб Твой люд, з'яднаны на ўзор Святой Троіцы, стаў касцёлам, Христовым целом і живой святыней Духа Святого, дзеля хвалы Твоей безмежной мудрости. Тому разом з хорами анёлаў мы прославляем Цябе з радостью, ускликаючи. Святый, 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 Пан Бог усемогутный, небо и земля, полная хвалы Твоей. Хосанна на вышинях, благословенный той, кто приходит у имя Пана. Хосанна на вышинях. Сапраўды, Боже, Ты святы, крыніца всялякай святости. Таму єднасці з усім касцёлам першы дзень тыдня, калі Єсус Христос уваскрос і спаслаў на апостол Духа Святого, праз Христа просім Цябе, усемагутны Боже. Освяти гэтыя дары расой Духа Твайго,
как яны сталіся для нас целом и крывёю нашага Пана Езуса Христа. Ён, калі добровольно выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і падзяку табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце, ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры узяў келіх і зноў тая падзяку складаючы падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Обвещаем смерть Твою, Пане Иезу, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего прийстя у хвале. Успамінаючы смерць з мёртвых паўстання Твайго Сына, ахвяруем Тае, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Покорно молим Тебе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Христа, Дух Святы сабраў адно. Памятай, Пане, пра касцёл Твой рассеяны па ўсім свеце. Удасканалі яго любові разам з папам нашым Львом XIV, біскупам нашым Владзімірам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, апастолю надзеі на воскрашэнне, і пра ўсіх, хто Твоей ласцы адышоў з гэтага свету, і дазволім бачыць святло абліччя Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным, у еднасці з Свяцейшай Багародзіцай, Паннай Марыяй, са святымі апостоламі, усімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі мы хвалілі і праслаўлялі Цябе, праз Сына Твайго, Езуса Христа. Праз Христа, з Христом і у Христе, Табе, Боже Ойче всемогутний, у єдності Духа Святого, уся пошана і хвала, праз усе веки вечные. Амен. Молимся, да Отца Небесное к нас навучил Иисус Христос. Ойче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего, что дневного, Дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в спокусу, але збав нас от злого. Просим Тебе, Пане, збав нас от усього злого, дай ласкав супокой дні наші, допоможи нам милосердності Твоєї, як ми були завсюди вольні від граху і заховані всілякого неспокою, чекали сповнення щасливої надії і пристя збавця нашого Єзуса Христа. Бо Твое владарство и моц и хвала навеки. Пане Єзу Христе, Ти сказав апостолам Твоїм, супокой покидаю вам, супокой мой даю вам. Просим, не зважай на грехи наши или на веру костела Твоего, и будь ласкавый згодно с Твоей волей дарить его супокоем и едность, які живеш и владариш на веки вечные. Амен. Супокой Пана нехай завсёды буде з вами. С Духом Твоим. Передайте ближнему знак супокою. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, одари нас упокоем.
Вось, баранак Божы, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, благословленыя, пакліканыя на вячэру ягоную. А не, я не варты, пайшоў да мяне, але скажы толькі слова, та здароўлена душа моя. Хлеб найтішэйшы агарні сваім маўчаннем, скрый мяне ў белай гостыі, забяры маю цемру. Хлеб найтішэйшы агарні сваім маўчаннем, скрый мяне забяры маю цемру, агарні мяне, каб як ты стаўся хлебам, агарні мяне, каб як ты стаўся хлебам, паблагаславі, я хлеб падзялі паміж тымі, хто прагне, паблагаславі, як хлеб падзялі паміж тымі, хто прагне. Хлеб найцішэйшы агарні сваім маўчаннем, скрый мяне ў белай гостыі, забяры маю цемру. Хлеб найцішэйшы агарні сваім маўчаннем, скрый мяне ў белай гостыі, забяры маю цемру. А крышынкі тыя, якія застануцца, а крышынкі тыя, якія застануцца, раздай тым, хто не верыць у сваё прагненне, раздай тым, хто не верыць у сваё прагненне. Хлеб найцішэйшы агарні сваім маўчаннем, скрый мяне ў белай гостыі, забяры маю цемру. Хлеб найцішэйшы агарні сваім маўчаннем, скрый мяне ў белай гостыі, забяры маю цемру. Молимся. Милосердный Бог, ты дозволяешь нам споживать один хлеб евхаристичный, пить из одного келиха. Просим Тебе, да поможи нам жить так, как мы, з'єднані в Христі, з радостью служили справі об збавленні світу, праз Христа Пана нашого. Парафіяльні об'яви. На гэтым тыдні у літургіі адзначаем у аўторак 10 лютага ўспамін святой Эсхалястыкі Панны, у сераду 11 лютага ўспамін Маці Божай з Люрд. Міжнародны дзень хворых. У гэты дзень запрашаем усіх хворых, якія могуць без шкоды для здароўя прыйсці ў касцёл і падчас святой ранічнай святой імшы, таксама вечарам можна будзе прыняць сакрамент намашчэння хворых. Гэты сакрамент могуць прыняць усе, хто сур'ёзна хварэе. У суботу, 14 лютага,
свята святых Кірыла і Метода апекуноў Еўропы. У чацвер святая гадзіна ад 23 гадзіны і да поўначы. Таксама у чацвер у 9 гадзін раніцы адбудзецца святая імша за памерлага ксяндза пробашча Яна Варанецкага у 5-й месяц ад яго смерці. Вечарам а 18 гадзіне святая імша за бацькоў дзяцей, якія рыхтуюцца да сакраменту канфірмацыі і да першай святой камуніі. А пасля святой імшы спатканне для бацькоў. У наступную нядзелю, 15 лютага, прыпадае Дзень міласэрнасці, магчымасць адарацыі на свяцейшага сакраменту ад гадзіны 14, а ў 15 гадзіне будзе вяночак да Божай міласэрнасці. Таксама у наступную нядзелю а 14 гадзіне святая імша ў капліцы ў Маствелішках. Дарослыя, якія хацелі бы прыняць сакрамент канфірмацыі, павінны запісацца ў канцылярыі да канца лютага. Эканом вышэйшай духоўнай семінарыі звяртаецца з просьбай да нашай парафіяльнай супольнасці аб дапамозе ў набыцці прадуктаў харчавання для семінарыйнай супольнасці ў гэтым месяцы. Ахвяры на прадукты для семінарыі можна скласці ў скарбонку пры алтары Маці Божай. Уважаны, таксама можам прыносіць вербы з мінулага году ў кіоск наш парафіяльны, каб пасля спаліць, каб прыгатаваць пепел на папельцовую сераду. У парафіяльным кіоску можна набыць новы нумар нашай дыцэзіяльнай газеты «Слова жыцця». Дзякуем за ахвяраванне на ўтрыманне нашага касцёла і парафіі. Падчас гэтага тыдня адбудзецца душпастарская візітацыя па наступных адрасах. У панядзелак ад 16 гадзіны вуліца і завулак Камарова, таксама завулак Новы. Ад 19 гадзіны вуліца і завулак Горны. У аўторак ад 16 гадзіны вуліца Чэхава і завулак Паўднёвы, Южны. Ад 19 гадзіны вуліца Садовая. У сераду ад 16 гадзіны вуліца Сонечная, Чарнышэўскага, завулак Спарціўны і завулак Ціхі. Ад 19 гадзіны вуліца Багушевіча і завулак Карбышева. У чацвер ад 16 гадзіны вуліца Набярэжная, завулак Міра і вуліца Зоі Касмадзям'янскай. На мінулым тыдні адышлі да пана нашы парафіяне. Тацяна Гоўсь, 55 гадоў, ГНВФ, Кахановская, 87 гадоў, Эдвард Русецкі, 78 гадоў. Вечны адпачынак дай ім, пане. Святло вечнае, няхай ім свеціць. Почиваете с упокой вечным. Амин. Даверым новы распачаты тыдзень і всю нашу парафію Маці Божай, памолімся за цяжкахворых, прыкаваных да ложка людзей нашай парафіі і іх сем'і, аб ласцы цярплівага перажывання пакутаў. Тваёй абароне даемся. Святая Богородица, у наших патрэбах не пагарджай маленнем нашим, і ад усялякай злой прыгоды выбаўляй нас заўсёды. Панна хвалебная і благословлена, о Пані наша, апякунка наша, суцяшальніца наша, Ты заступніца наша, Сынам сваім нас паяднай, Сыну свайму нас даручай, Сыну свайму нас аддавай. Пан з вами. с Духом Твоим. Нехай благословить вас Бог Всемогутный, Отец и Сын, и Дух Святый. Амин. Идите с упокои Христа. Дякуем Пану Богу. О, прославляйте Его все народы, с пашаной песни Ему спевайте, бо Яго